потім на Пахваленый Иисус Христос. Пахваленый Иисус Христос, рады вітаць вас на лёсаванні 5-го кубку Дамініка Савіо. Прабачце, калі ласка, за спазненне запланаванай трансляцыі на такі час. Былі некаторыя тэхнічныя складанасці, але зараз спадзяюся, вы мяне бачыце, вы мяне чуеце, і трансляцыю я распачынаю. Вось паглядзіце, тут у нас стаіць кубак Дамініка Савіо, які пераходзіць ужо 4-й год ад адной каманды да другой. Вось у нас падрыхтаваныя табліцы групы А, групы Б, і вось ёсць такі капялюш, з якога я буду выцягваць паперкі з назвамі каманд, якія трапяць у гэтыя табліцы, у гэтыя групы, каб нам ведаць, хто ў якой групе будзе гуляць. Вось, ну і што ж, будзем распачынаць. Гэта ўжо 5-й юбілейны кубак Дамініка Савіо, які будзе адбывацца ў гэтым годзе ў бараўлянскай школе номер 2. І так, распачынаем выцягваць каманды, і першая каманда, якая трапіць у групу А, зараз я яе выцягну з гэтага капелюша. Паглядзіце, я не бачу, не магу ніяк падтусаваць, якая каманда гэта будзе, і зараз мы разгорнем гэтую паперку, і першай камандай у групе А становіцца ФК Смаргонь. Так, калі ласка, зараз будзем даставаць першую каманду групы Б. Дастаем, памяшаем, каб там было добра ўсё. І першая каманда ў групе Б гэта дзеючыя чэмпіёны кубка Дамініка Савіо, ФК Арлы. Калі ласка, першая каманда ў групе Б. Зараз дастаём другую каманду групы А. Так, хто гэта будзе? Гэта будуць гаспадары турніру, каманда з другой школы бараўлянскай. Ад іх будзе дзве каманды, таму я так пазначыў: школа номер 2, другая каманда. Так, гэта гаспадары турніру. Я паўтаруся, скажу яшчэ раз. Зараз дастаем другую каманду ў групу Б. Другая каманда ў групу Б. Хто гэта будзе? Гэта ФК Радасць з Беразінскага. Ужо неаднаразова таксама ўдзельнічалі хлопцы ў нашых спаборніцтвах і зноў будуць пытацца перамагчы, змагацца за кубак Дамініка Савіо. Так жаданы для іх. Зараз дастаем трэцюю каманду ў групу А. І хто гэта будзе? Гэта будзе ФК 5 з Дятлава. ФК 5 з Дятлава становіцца трэцімі ў групе А. Зараз дастаем трэцюю каманду ў групу Б. Хто гэта будзе? Дастаем школа номер 2, першая каманда. Вось так гаспадары турніру трапілі ў розныя групы. І зараз засталося нам высветліць апошнія дзве каманды. Якая каманда ў якую групу трапіць. Дастаем, засталося толькі дзве паперкі, выбар небагаты. Хто гэта будзе? І так, ФК Фавар. ФК Фавар таксама ўжо старажылы нашага турніру. Неаднаразова яны ўдзельнічалі. Змяняліся ў іх узросты. ФК Фавар з Полацку, 4-я каманда ў групе А. І 4-я каманда ў групе Б гэта будзе Маладзечна, парафія Святога Казіміра. Яны першы раз будуць удзельнічаць у нашым турніры. Спадзяюся, што ім спадабаецца, і дэбютанты, канешне, могуць праявіць сабе. Вось, паглядзіце, калі ласка, які расклад. Фінальны расклад суполак.
суполак, якія будуць змагацца за 5-й кубак Дамініка Савіо. Нагадаю, ён распачнецца заўтра. Вось гэты так жаданы кубак. Распачнецца кубак Дамініка Савіо заўтра. А 10:30 распачынаюць прыбіваць каманды ў школу нумар 2, і турнір сам распачынаецца ў 11. У 11 гадзін будзе ўрачыстае адкрыццё турніру. Групы, суполкі, у якіх будуць гуляць каманды, а таксама расклад гульняў і час іх правядзення будзе дадзены крыху пазней у нашай суполцы ВКонтакце. І поспехаў, жадаю ўсім поспехаў у змаганні за гэты так жаданы кубак. Яшчэ раз прашу прабачыць мяне за спазненне з гэтай трансляцыяй. І да сустрэчы, так скажем, маліцеся за гэты турнір, каб все адбылося добра, каб перамог мацнейшы, каб перамагло сяброўства і каб усе атрымалі толькі самыя станоўчыя эмоцыі ад удзелу ў гэтым турніры. Да пабачэння, з Богам і да сустрэчы. Развітваюся з вами.